Добрай раніцы, як маеся? Хоць бы усе так казалі, настрой адразу іншы. А гэта толькі пачатак. Беларуская мова поўная ветлівых слоў, якія робяць дзень цяплейшым. Ветлівыя словы – гэта маленькія жэсты, якія робяць адносіны мякшэйшымі. І беларуская мова ўмее гэта асабліва добра. У яе кожнае ветлівае слова, як цёплы дотык. Добрай раніцы. Добры дзень. Як маеся? Смачна есці. Дабранач. Прывітанне. Вітаю. Гэтыя словы, якія не проста гучаць, яны ствараюць настрой і сувязь. Добрай раніцы. Добрай раніцы. Прывітанне. Як маеся? Добра, а ты? Добра. Смачна есці. Дзякуй. І цябе. Дзякуй. Добрый дзень. Добрый дзень, рада цябе бачыць. Калі мы кажам пра беларускія ветлівыя словы, вельмі важна разумець, чаму тыя ці іншыя фразы з'яўляюцца правільнымі і дарэчнымі ў нашай маўленчай традыцыі. Смачна есці. Гэта этыкетная формула выкарыстоўваецца перад пачаткам ежы. Як маешся? У беларускай літаратуры гэта традыцыйная ветлівая форма пытання пра стан чалавека. Не пра вынікі, не пра справы, а менавіта пра самаадчуванне. Дабранач – гэта адзіная традыцыйная літаратурная форма жадання спакойнай ночы. Кожны чалавек імкнецца сваімі словамі падняць настрой людзям, якія яго атачаюць. Для гэтага, безумоўна, трэба добра ведаць спецыяльныя выразы і ўмець трапна выкарыстоўваць іх у сваім маўленні. Беларуская ветлівая лексіка разнастайная і незвычайная, яна па-рознаму раскрывае менталітэт беларускага народа. Калі мы кажам «добрай раніцы», «дабранач», «смачна есці», «як маецеся», мы не проста гаворым па-беларуску. Мы гаворым правільна, прыгожа і шчыра. Паспрабуй сёння сказаць камусьці па-беларуску. Добры дзень. Як маеся? Смачна есці або дабранач. І ты ўбачыш, як мяняецца настрой. Твой і таго, каго ты вітаеш. Гавары па-беларуску. Гэта прыгожа. Гэта тваё.